Аматараў беларускай творчасці і прыхільнікаў традыцый продкаў вось уже 7-й год аб'ядноўвае абласны фестываль фальклорнага мастацтва «Радавод». Сёлета эстафету яго правядзення прынялі пружаны. Гучна і шумна пярэстая калона удзельнікаў фэсту прайшлася па галоўных вуліцах горада. Это такая радость, что ты среди своего родного коллектива. Это очень классно. Шествие массовое, очень много людей. Вообще всем очень нравится. Радость. Лично мне это нравится. Каб стаць удзельнікам фіналу, больш за 20 000 хлопчыкаў і дзяўчынак вобласці прайшлі адборачныя туры на рэгіянальным узроўні. Лепшыя, а гэта каля 1000 з паловай дзяцей і педагогаў дэманстравалі свае таленты адразу на некалькіх фестывальных пляцоўках. Канцэртныя праграмы «Радаводу» заўсёды дапоўнены навуковымі, рамеснымі і кулінарнымі. На протяжении подготовительного периода все те, кто занимается фольклором, могли наработать как можно больше материала, чтобы представить сегодня на суд жюри свою работу. Естественно, что каждый из тех, кто заинтересован, ищет новые формы, ищет новое содержание. И тому подтверждение – это великолепная выставка, тому подтверждение – те концерты, которые проходят в рамках фестиваля. Галоўная мэта фестываля – это пошук, вывучэнне, перайманне і працяг наших фольклорных традыцый. Кожны раз гэта ўжо новыя твары, альбо тыя, хто былі маленькімі или падраслі, яны прыводзяць новыя знаходкі, новыя здабыткі фольклорныя. Таму гэта заўсёды цікава і заўсёды неяк па-новаму. Каля сядзібы музея Швыкоўскіх разгарнуўся горад майстроў. Тут можна пазнаёміцца з аўтэнтычнымі прадметамі побыту і паназіраць за працэсамі стварэння вырабаў дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. Крыжыкі складваюцца ва ўзоры на тканіне, з камяка гліны атрымліваюцца збаны, а гук свістулек зліваецца ў дзівосную мелодыю. А паветра навокал прасякнута водрамі традыцыйных народных страў. Адным словам, асалоды і для душы, і для цела. Мы уже не первый раз приезжаем на «Радавод». В прошлом году мы заняли первое место по бабулиной кухне. Этот же год нашей малой родины. И поэтому мы решили восстановить все, что раньше было в старину. З картоплю наші тартуни вельми важні, як пани. А положиш їх на скварку, будеш сити аж до ранку. У майстэрстве народных спеваў, танцаў дзеці і моладзь часам пераўзыходзяць нават дарослых. Асаўскую польку танчыць не першае пакаленне ансамбля «Палескія плясуны». Кожны рух, кожны жэст аточаны да дасканаласці. Паўгода спатрэбілася плясунам, каб давесці нумар да ідэальнага варыянта. Цель этого нашего коллектива – это сохранить наши танцы, которые были на Полесье еще издревле. Поэтому, естественно, мы эти танцы собираем, обрабатываем, танцуем и выступаем с ними на родоводах и на других выступлениях. Безусловно, интересно и выступить, и понаблюдать, потому что, выступая, мы показываем свою традицию, свои танцы своего народа, так сказать, маленького такого. А наблюдая, мы, конечно же, учимся у других коллективов чему-то новенькому, смотрим на их движения, так как они танцуют. Ведь в танце важно не только просто танцевать, движение показывать, а улыбаться, красиво это все преподнести людям. Не полька адзінай могуць пахваліцца беларусы. Дынамічныя, жыццярадасныя частушкі, яркая і імклівая кадрыля. А яшчэ казачок, юрачка, лявоніга, кракавяк, ойра. Здаецца, што такой колькасці танцаў нават сцэна пачынае парыпваць. Мы приехали сюда для того, чтобы пустить наши традиции, что мы из Беларуси вспомнить это все. В детстве смотрела по телевизору, мне понравилось, как бабушка моя рассказывала, как она в детстве танцевала. Меня это заинтересовало, и мне тоже захотелось. У нас в школе танцевали старшие девочки, и мне очень понравилось. И прям, вы знаете, душа лежит к этому. Если молодое поколение не будет знать народных правил, как ранее танцевали, то будзе утрачана гэта наследие танцаў разных. Цікаво паглядзець на другие народы, а также показать свою мясцовасць, якія танцы танчылі наши продкі, дзяды і прадзеды. Нам цікаво паглядзець на іншых выканаўцаў. Мы можем научиться новым движениям, многому новому. Владимир і Людмила Калянковічы са сваім узорным калектывам «Сунічка» нязменныя удзельнікі «Радавода».
Муж з жонкай упэўнены, галоўнае не ўпусціць момант, своечасова пачаць выхоўваць любоў да сваёй культуры. Спазнішся і зацікавіць дзяцей не будзе амаль ніякага шансу. Глядзяць школьнікі на адданых сваёй справе дарослых, і іх шчыры энтузіязм міжволі перадаецца малодшым. І нават цяпер самыя першыя выпускнікі Калянковічаў памятаюць, як трэба танчыць пад іспань або спяваць мясцовыя прыпеўкі. Мы ажаніліся і в 91-м годзе стварылі калектыў «Сунішка» на базе Волькаўскай первой средней школы Лунецкага района. Народные инструменты. Я баянистка сама по специальности, он скрипач. А я с детства пою белорусские народные песни, так как моя мама всегда их пела, папа играл всегда на гармошке. Поэтому привили любовь к музыке, и теперь мы занимаемся с детьми. Эти песни разучим, эти танцы. Вот. И вышиванки у нас так само своей мясцовости вышивали наши дядули, бабули. На канцэртах радаводу не пакідае пачуццё, што вакол цябе гучаць дзясяткі розных моў. Настолькі адрозніваюцца паміж сабой гаворкі Брэсцкай вобласці. Фармальна радавод застаецца абласным фэстам, але на справе даўно стаў міжнародным. Гучыць тут не толькі беларуская, але і руская, польская, сербская мовы. Dzieci poznają також i kulturę, i tradycje, zwyczaje innych narodów, nawiązują kontakty między sobą, a my також zapraszamy waszych dzieci do nas na festiwali. I jest taki korzystny duży обмен, тому що підтримуємо традиції наших бабць, культуру. Можна було побачити інші райони, які інше і співають, і танцюють. І дуже мені понравилось. Вот это. У вас очень много танцов. У нас тоже танцуют дети, но они не так, как у вас. Сербскія госці з горада Тапола і вёскі Дрэновац наведваюць Беларусь не першы раз. Бывалі тут зімой. А цяпер вясной, калі ўсё наваколле квітнее і палае зелянінай, сінявокая раскрылася для іх у зусім новым ракурсе. Традиция белорусского народа очень важная, и что имеет много детей, которые танцуют, и думаю, что традиция еще долго будет в белорусском народе. Важно падтрымліваць кантакты паміж нацыямі, нашымі краінамі. Такія фэсты садзейнічаюць развіццю сяброўскіх адносінаў. Беларускія ансамблі таксама прыязджалі да нас, і нам нават атрымалася паставіць сумесны танцавальны нумар для канцэрта ў Сербіі. Як і кожны папярэдні радавод, сёлетні фестываль мае сваю адметнасць. Жыццё ідзе наперад, пакаленне па-новаму пераглядаюць здабыткі сваіх продкаў, пытаюцца рабіць нейкія эксперыменты з фальклорнай спадчынай. Таму вось такі эксперымент зрабілі і мы, і пашырылі намінацыю «Фольк-мадэрн». Усё тое, што складалася стагоддзямі, сёння працягвае маладое пакаленне. Арганізатары фестывалю упэўнены, багата тая нацыя, якая помніць свае карані, шануе каларыт свайго рэгіёна. Каб не страціць скрозь стагоддзі духоўныя скарбы беларускага народа, і быў створаны фестываль «Радавод». Напярэдадні ў брэсцкай абласной бібліятэцы імя Максіма Горкага адбылася прэзентацыя трэцяй кнігі вядомага брэсцкага вучонага-гісторыка Анатолія Гладашчука «Замак Берасцейскі. Рэспубліка». Яна з'яўляецца своеасаблівым вынікам кніг «Русь і Літва» і завяршае гістарычную трылогію. Одна уния и другая уния, они перестроили государственный строй, они как-то по-другому расставили приоритеты, и это потом вылилось в результате восстания Богдана Хмельницкого, с которого началась вот эта страшная война, когда шведы сюда к нам пришли, когда Трансильвания пришла, когда, в общем, начался то, что закончилось уничтожением нашего города Бересть. У цэлым трылогія распавядае аб гісторыі горада над Бугам ад 11 да 17 стагоддзяў. Трэцяя частка ахоплівае стагадовы перыяд сярэдзіны 16 стагоддзя да 1660 года. Рэспубліка адлюстроўвае адзін з самых трагічных перыядаў у гісторыі Берэсця і замка, які ў 17 стагоддзі быў знішчаны войскамі маскоўскага ваяводы Хаванскага. Аўтар падкрэслівае,
Усе кнігі пісаліся паралельна. Ідэя падзяліць твор на 3 часткі з'явілася пазней. Цікаўнасць да гісторыю свайго краю у Анатолія Гладышчука з'явілася даўно. Ён аўтар і стваральнік першага дакументальнага фільма пра раскопкі старажытнага Бярэсця, аўтар кнігі «Нямцевічы. Сапраўдная гісторыя» і шматлікіх навуковых публікацый. Кожная з іх папярэднічала крапатлівая работа з архіўнымі дакументамі, мноства якіх знаходзіцца за мяжой. І ў гэтай кнізе ёсць дакументы, якія шырокая аўдыторыя убачыць упершыню. Вот эта ревизия замка, которая напечатана на обложке, это впервые она публикуется. Я совершенно случайно нашел этот документ, он нигде не публиковался. А курспункт – это заключение соглашения со шведами, которое состоялось, когда вот Брест сдавался, Берест сдавалась. Это тоже документа никто не читал, в Швеции находилось. Поэтому тут много нового. У залі навукоўцы, прадстаўнікі музею і бібліятэк Брэшчыны і іншых абласцей краіны. Для мяне зноў-такі быў гонар, што я выступіў рэцэнзентам гэтай кніжкі, прычым 3 томоў. І вартасць гэтай кніжкі заключаецца ў тым, што яна не толькі мае гістарычны аспект, гэта кніжка папулярная. А гэта значыць, яе можа взяць в рукі любы чалавек, пачынаючы ад сур'ёзнага сівого прафесара, заканчваючы студэнтам, а нават школьнікам. Работа на трылогіі «Замак Берасцейскі» завершана, але ў Анатолія Гладышчука ёсць уже новыя планы. Аўтар рыхтуе да выдання кнігу аб сваёй малой радзіме. Это малая родина, Черняково, здесь 100 километров отсюда. Она оказалась так же интересной. Я никогда не мог подумать, что я родился от такой интересной истории. Это маленькое место, но она оказалась центральным местом для локальной, для маленькой области. Там церковь, она работает и сегодня. Там нет ни одного жителя, представляете? Никого нет сегодня. А история фантастическая, на целую книгу. Пазнаёміцца з трылогіяй «Замак Берасцейскі» можна ў Брэсцкай абласной бібліятэцы імя Максіма Горкага. Вы ўсё яшчэ ўпэўнены, што дзевішнікі прадукт 21 стагоддзя? Паверце, у свой час нашы бабулі прасцей простага маглі задаць жару нам з вамі. Толькі імпрэзы гэтыя называліся вяночкі. Вари, мамо, вечеру шей на мою долю. Вяночкі таксама называлі зборнай суботай, бо дзяўчына запрашала сваіх сябровак менавіта ў суботу, а ўжо ў нядзелю ехалі маладыя да вянца. В суботу збиралися всі дівчата, щоб були всі одіти в білі кофти і чорні юбки. Обов'язково. Ближчих подружок садовила, нас звали Покуті, на Покуті. А вже чуть далі, і вже тих дальших, але все одно всіх садовила. Хто приходив на вечір, на виночки, то садовила всіх на світи. Ну де ти, дівчата, де можна ходити з тим? Ми вже дождалися. Всі прийшли. Заходьте, дівчата, Добрий вечір. Сядайте, заходьте. Добрий вечір. Моя субота настала. На вечарыне выраблялі кветкі, якія на вяселле дзяўчаты прышпільвалі хлопцам і сватам. Таксама рознакаляровыя упрыгожанні рабілі і для каравая, і для дугі на воз, і для конскай грывы. Розныя кветачкі, розныя сцяблінкі, вядома ж, і тэхнікі таксама розныя. Як хочешь, так и робишь. И по кругу вот так скручиваешь, как вот в трубочку, вот в произвольной форме, где-то вот поправить, чтобы это было, чтобы он пышнее был. Звычайна вэлюм і кветкі рабіліся адначасова з выпяканнем вясельнага каравая. Калі каравая на вяночках не было, яго замяняла булка хлеба. Ходи, батенько, благословити своїй дитини, віночок звити. Сіли дівочки, віночок вити, просять матюнку благословити. За першим разом, за Божим приказом, просимо Господа Бога, батька і матеру, усієї родини ближчої і дальшої, сусідок коханих, подружок зобраних. Благослови батько і мати свої дитини вінок начати. Хай Бог благословить. Сіли дівочки. Паўсюдна пасля таго, як вэлюм быў гатовы, яго прымяралі маладой. Божая мати, Божая мати.
якою долю на тажці дати, чи хлібовою, чи грошовою. Такий воск розплавляли, парафін, і бусинки вставляли, щоб воно застивало, такими бобляшками, ось, похоже, отакі от. О, ну і ще додавали шпарагус, такий є, вазон. О, а іноді барвинок, теж украшали барвинком. От. А ще в нас були такі, то вельон, а ще були некоторі невести вінчалися в вінках. Вінок робився такими от цвітними цвітами красивими, украшався між барвинка плели вінок і украшали такими цвіточками. А ззаді було море больших таких длинних разноцвітних лент, ну, китайки, як у нас кажуть. Крыху пазней на заключны рытуал вяночкаў, выкуп вэлюма і каравая далучаўся жаніх. Торг паміж дружком маладога і дзяўчатамі мог доўжыцца дастаткова доўга, пакуль бакі канчаткова не дамаўляліся аб выкупе. Першым у ланцугу шматлікіх выкупаў маладой, якія суправаджаюць кожны этап традыцыйнага вяселля. Разам з іншымі дзеяннямі яны сімвалізуюць паступовы адрыў дзяўчыны ад свайго роду племені і пераход у сям'ю мужа. А то вам, дівчата, викуп. Ой, спасибо. Довго ми співали пісні, тому що все ждали жениха. То некоторий жених приїжджав раніше, а некоторий приїжджав у 12 ночі. То вже так їсти схочеться, що конець приходить, коли вже він приїде, той жених. І приїжджав жених, тоді вже накривали столи, і вже тоді всіх дівчат частували, і то називалися домовини. Приїжджали з женихом його хлопці, ну, молодь приїжджала. Молодий приїжджав зі своїми батьками і своєю роднею, з гармошкою, ще й з бубнами. Ми заходили в хату, ставили на стол для дівчат. Ну, як по-нашому сказати, бариш, за те, що вони співали цілий вечір. І все, і починали з домовини. І туди гуляли вже вся родня до дня, поки сонце не зійде. У суседняй вёсцы Поведь, адкуль родам Любоў Ігнацюк, вяночкі праводзіліся амаль кропля ў кроплю, як і ў балотах. Праўда, крыху па-іншаму быў апрануты жаніх. У нас жених йде в шапки, украшені цвіточками. І ще ж іноді заходять з ним друзі, от музиканти теж украшені, баяни там, або гармошки. Ну, украшалися трошки. Ну, а так в основному похоже, як і в болотах. Жанчыны кажуць, захаваць абрад атрымалася, таму пакінутая продкамі спадчына жыве і сёння. І гэта дзякуючы ім, людзям, шчыра адданым сваёй малой радзіме, яе шматвекавым традыцыям і непаўторным звычаям.